Адкуль пайшло свята. Сёння Радыё Марыя завітала ў сацыяльны хрысціянскі цэнтр, каб даведацца, адкуль жа пайшло свята ахвяравання Пана або Маці Божай Грамнічнай. Пра свята нам распавядзе айцец марыянін Александр Шамрыцкі. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами праграма «Адкуль пайшло свята». Я Анастасія Аўдзевіч, і сёння са мной духоўны кіраўнік місіі добрага самараніна, айцец марыянін Александр Шамрыцкі. Хвала Христу, ойча. Навекі хвала, сардэчна ўсіх вітаю. І сёння мы з вами месцімся ў вельмі такім цікавым месцы. Гэта адзіная ў Беларусі капліца ахвяравання Пана або Маці Божай Грамнічнай. Так? І знаходзіцца яна ў сацыяльным цэнтры місія добрага самараніна, што месціцца на Серафімовіча 19. Так? Дакладна. І як вы ўжо зразумелі, калі гэта капліца ахвяравання Пана, то, напэўна, і размаўляць мы будзем пра свята. Гэта не ўрачысты свята, так? Ахвяравання Пана. Ахвяравання Пана, грамніцы, Маці Божая Грамнічная, стрэчанне – гэта ўсё пра адно і тое ж свята? Гэта назвы ўсё аднаго і таго ж свята. Такая разнастайнасць. Ну, так сталася гістарычна. Давайте будзем тады паціху разбірацца, чаму стрэчанне, чаму тут Маці Божая Грамнічная і ўвогуле ахвяравання Пана. Але найперш, чым мы пусцімся ў нашу такую віртуальную вандроўку па хрысціянскіх цікавостках і гістарычных падзеях, я папрашу аб супольнай малітве. Давайте разам памолімся пра заступніцтва Маці Божай, паколькі мы знаходзімся тут, у капліцы Маці Божай Грамнічнай. Твоей абароне аддаемся. Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленням нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная. О Пані наша, апякунка наша, суцешальніца наша, Ты заступніца наша. Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Дух Святы, прыдзі. Амен. Дзякую за малітву. І маё такое першае пытанне. Вось гэтае свята, яно ж сталае. І заўжды святкуецца 2 лютага. Так? Гэта сталая дата. І святкуецца яно праз 40 дзён пасля нараджэння Пана Езуса. І ёсць такая цесная сувязь вось паміж Божым нараджэннем, паміж аб'яўленнем Пана, так, паміж яго ахвяраваннем у святыні. Яно падкрэслівае вось гэтую яго боскасць. Калі ласка, патлумачце ў гэтым вось напрамку. Чаму гэтае свята вельмі важнае для нас? Гэта свята з тэалагічнага пункту гледжання вельмі важнае для нас па той прычыне, што сапраўды яно моцна падкрэслівае боскасць Езуса Хрыста, што ў асобе Езуса Хрыста на зямлю прыйшоў сапраўдны Бог. Аб гэтым сведчаць тыя прароцтвы, якія датычыліся месіі, збаўцы, Божага Сына, што павінен быў прыйсці ў свет. Напрыклад, падчас святкавання свята ахвяравання Пана у літургіі, у першым чытанні мы пачуем фрагмент з прароцтва Малахіі. Малахія – гэта апошні прарок старога запавету. І вось ён менавіта прадказаў тое, што станецца падчас ахвяравання, ці якім чынам Бог вернецца, увайдзе ў святыню. Давайте я зачытаю некалькі радкоў гэтага прароцтва. «І нечакана прыйдзе ў святыню сваю валадар». Валадар з вялікай літары. Зразумела, што маецца на ўвазе Бог. «Якога вы шукаеце? І анёл запавету, якога вы прагнеце. Вось ён прыходзіць». Вось менавіта такім незвычайным чынам, у вельмі нечаканых акалічнасцях, у постаці маленькага дзіцяці, якога прынеслі, Бог увайшоў у святыню. І гэта пацвердзілі тыя людзі, которые былі сведкамі, которых таксама Бог прывёў туды, у святыню, у гэтым моманце.
старец Сімеон і пророчица Ганна. Адсюль мне вытекае наступнае такое пытанне, так? Вось прынеслі маленькага хлопчыка, у якім толькі папярэджаныя, скажем так, людзі маглі пазнаць Бога новага. Ну, вось ён толькі нарадзіўся, ён маленькі. І прыходзіць Марыя, Юзаў, дзіцятка ў святыню. Вы ўжо казалі, яны там сустракаюць Сімеона і Ганну. І адсюль мы маем стрэчанне, так, бо стрэчанне – гэта сустрэча, папросту. А па-руску «среціне Господня» таксама гэта сустрэча. Распавядзіце, калі ласка, нам, так, што ж гэта за сустрэча такая была? Адкуль увогуле мы маем вось адну з назваў гэтага свята стрэчання? Вось гэтая назва стрэчання побач з яшчэ адной назвай ачышчэння Найсвяцейшай Панны Марыі, гэта адна з дзвюх найбольш старажытных назваў гэтага свята. То бок існуе яшчэ адна назва? Ну, існуе, як мы сказалі на пачатку, ачышчэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, ахвяраванне Пана, Маці Божай Грамнічнай і гэтак далей. І ёсць яшчэ цэлы шэраг у розных краінах свае. То бок мясцовая яшчэ назва гэтага свята. Але стрэчанне, хто з кім сустрэўся? Стрэчанне то маецца на ўвазе, што калі Езуса Хрыста прынеслі ў святыню, і там ужо на яго чакалі канкрэтныя людзі, Сімеон і Ганна, то адбылося спатканне Езуса Хрыста як прадстаўніка новага запавету з справядлівымі Божымі людзьмі, Сімеонам і Ганнай, як прадстаўнікамі старога запавету. То фактычна падчас ахвяравання Пана у святыні сустрэліся стары і новы запавет. Як бы гэтае свята звязвае два запаветы, стары і новы з сабою. І ведаеце, вось гэтая ідэя сустрэчы, яе трэба сабе добра зразумець. Гэтая ідэя сустрэчы, яна ва ўсходнім хрысціянстве існуе да сённяшняга дня. Напрыклад, нашыя праваслаўныя браты, яны менавіта і адзначаюць гэтае свята пад назвай стрэчання. Стрэчання. То бок адсюль мы маем назву стрэчання. Так. Але можна вось паспытаць такое. Езуса прынеслі ў святыню Марыя ды Юзав для ахвяравання ды ачышчэння. І ўвогуле вось першае, што мне такое паўстае, такі некалькі такое абывацельскае пытанне, да? Ці гэта было вось уласна выключна для Езуса, тое, што яго туды прынеслі, ці ўвогуле гэта было звычайная з'ява для першародных дзетак. Вось раскажыце пра гэта нам. Ведаеце, гэта не было уласна выключна для Езуса. Гэта датычылася ўсіх першародных дзяцей, першынцаў. Маюцца на ўвазе хлопчыкі. Сваімі каранямі вось гэтая традыцыя, яна сягае тых часоў, калі выбраны народ быў у няволі. Мы вельмі добра ведаем гэтую гісторыю, што аднойчы надышоў той момант, калі выбраны народ запрагнуў з гэтай няволі вызваліцца. Але памятаем, што фараон, ён меў іншае меркаванне. Ён вельмі не хацеў вызваліць выбраны народ. Тады ў сітуацыю ўмешаўся пан Бог. Памятаем пра тыя 10 пакаранняў, альбо яшчэ іх называюць знакі, альбо цуды, якія пан учыніў дзеля таго, каб фараон згадзіўся выпусціць выбраны народ у сваю зямлю. І вось апошнім, 10-тым, найбольш вымоўным, найбольш балючым, вельмі яскравым пакараннем гэта была кара смерці першынцаў усіх у Егіпце. Гэта датычылася і людзей, гэта датычылася і жывёл. І вось калі пан паслаў гэтае пакаранне, то яно закранула толькі егіпцянаў. А усе першынцы з габрэйскага народа, яны ацалелі. І ведаеце, і ўжо тады нарадзілася вось гэтае перакананне, што ўсе першародныя, паколькі яны ацалелі, іх пан Бог захаваў, яны асаблівым чынам прыналежаць Богу. І іх, калі яны нараджаюцца, узнікла традыцыя ісці і ахвяроўваць Богу ў святыні, прызначаючы на службу Божую.
То бок атрымоўваецца кожнага першага хлопчыка, які нараджаўся ў сям'і, неслі ў святыню, каб яго ахвяраваць пану. Так яно і было. І менавіта гэта здзейснілася і з маленькім Езусам. Гэта здзейснілася і з маленькім Езусам. Як адбывалася вось гэтае прысвячэнне? Ведаеце, тут быў такі момант, што першароднага трэба было не толькі прысвяціць, але таксама і выкупіць. Во, як аказваецца. Чаму так? Таму што калі выбраны народ вярнуўся ў сваю зямлю, то пан Бог выбраў сабе на сваю асаблівую уласнасць цэлае пакаленне левіты, функцыя якіх было тое, каб яны служылі пры святыні. І таму ўжо першынцам служыць пры святыні не трэба было. Не было такой патрэбы, да? Так, але дзеля гэтага трэба было унесці, так бы мовіць, выкуп. Напрыклад, у кнізе «Выхаду» ёсць нават такі загад, зафіксаваны Маісеем у праве. Зараз прачытаю, як ён гучаў канкрэтна. «Усё першароднае ад чалавека з сыноў тваіх выкупляй за грошы». Такім чынам, калі Марыя і Юзаф прынеслі Езуса Хрыста ў святыню, яны як першынца ахвяравалі Богу, яны паказалі, што гэтае дзіця не наша, што яно прыналежыць пану Богу, але з другога боку яны яго выкупілі паводле габрэйскага права. То бок атрымоўваецца і ахвяраванне, і выкупленне. Дакладна. А што ж яшчэ там за ачышчэнне было? А ачышчэнне гэта яшчэ адна гісторыя, которая ідзе ў пары з гэтым рытуалам ахвяравання. Бо дзіцятка прыходзіла з мамай. Так, і прыходзіла з мамай. Ну і з татай, як мы гэта бачым. Таму што святы Юзаф, ён таксама быў прысутны падчас гэтай сцэны. І ведаеце, таксама было такое правіла, што калі жанчына нараджала дзіця, то яна лічылася нячыстай у выпадку нараджэння хлопчыка на працягу 40 дзён. А калі нараджалася дзяўчынка, гэты перыяд нячыстасці доўжыўся да 80 дзён. Што гэта значыць? Жанчына яна не магла дакранацца да, так бы мовіць, святых рытуальных рэчаў. Жанчына яна не магла уваходзіць у святыню. Таму трэба было прайсці абрад ачышчэння. Абрад ачышчэння ён выглядаў такім чынам, што жанчына прыносіла з сабой ахвяру. Гэта былі жывёлы, гэта былі птушкі. Гэтых жывёлаў складалі ў афяру, і потым крывёй гэтых жывёлаў святар акрапляў жанчыну, складаючы ахвяру, і чытаў спецыяльную малітву благаслаўлення. Такім чынам жанчына была ачышчаная і магла далей, так бы мовіць, спакойна жыць. О, як цікава, то бок і ахвяравалі, і ачысцілі, і выкупілі ўсё адзін дзень. Але мы ведаем, што там была яшчэ вельмі цікавая сустрэча ў святыні, бо і спаткаў маленькага Езуса, яго тату з мамай, Сімеон і Ганна. Калі ласка, распавядзіце нам, што ж гэта за постаці такія, што ж гэта за асобы, чаму яны яго там чакалі? Ну, ведаеце, гэта вельмі цікавыя асобы. Гэта ў найвышэйшай ступені Божыя людзі. Аб гэтым сведчаць і іх імёны. Яны вельмі сімвалічныя. Напрыклад, імя Сімеон тлумачыцца як «Бог выслухаў». Гэта быў вельмі ціхі, вельмі пакорны чалавек, который жыў заўсёды у Божай прысутнасці, который кіраваўся натхненнямі Духа Святога. І вось ён меў у сабе такое вялікае прагненне убачыць таго збаўцу, у якога ён верыў, які павінен быў паводле прароцтваў, прадказанняў Слова Божага прыйсці ў свет. І ведаеце, Бог сапраўды па прычыне яго вялікай праведнасці выслухаў Сімеона, выслухаў гэтае прагненне і ўчыніў так, што сапраўды ён не памер, а ўбачыў збаўцу. Калі Марыя і Юзаф увайшлі ў святыню, то перад гэтым Сімеон
як мы чытаем у Божым слове, атрымаў натхненне Духа Святога, каб таксама ў святыню прыйсці. І калі убачыў іх уваходзячых і маленькага Езуса Хрыста на руках Марыі і Юзафа, то ён адразу распазнаў у ім збавіцеля. Вось, на мой погляд, гэта ўвогуле такая фантастычная, цудоўная гісторыя, так? То есть чалавек дачакаўся, па-першае, па-другое, мы ведаем, што чакаў ён не 1 год, так? А ёсць там колькі 300 гадоў, нават кажуць, аднойчы прачытаў. Некаторыя кажуць так, што Сімеону было каля 300 год. То бок чакаў ён так доўга. Доўга. І дачакаўся. І дачакаўся. І ён убачыў вось Бога, там не нейкі агонь, землятрус, а маленькае дзіцятка. То бок неяк так па-чалавечы, вельмі добра, неяк так міла, да? І вось ён яго бярэ на рукі, і ён нешта ж яму казаў. І вельмі незвычайна. Да. Так, як дзейнічае заўсёды пан Бог. Крыху з гумарам нават. Так. Але там была яшчэ і Ганна. Што ж гэта за жанчына? Была таксама Ганна. Яе ў Святым Пісанні называюць прарочыцай Ганны. Гэта была вельмі цікавая асоба. Мы даведваемся са Святога Пісання, што гэта была удава. Удовы знаходзіліся ў вельмі цяжкім становішчы. Ім не было кім апекавацца, бо па тагачасным звычаям і праву жанчына яна заўсёды павінна была быць пры кімсьці, пры мужу. Калі ж паміраў муж, то была трагедыя. Вельмі часта яны былі проста пакінутыя самім сабе. І вось гэтая жанчына, паколькі была ўдавой, можам дадумацца, была жабрачкай, которая была каля святыні, жабравала, але тут вялікую сімволіку мае яе радавод. Ведаеце, таму што да, само імя Ганна, яно тлумачыцца як дзякую, як Божая ласка. Імя Ганна – это Божая ласка. Тое, што гэта жанчына, не гледзячы на сваё цяжкое становішча, яна жыла дзякуючы Божай ласкі. Са Святога Пісання мы таксама даведваемся, што яна была дачкой Фануэла. Фануэл таксама тлумачыцца, это Божае аблічча. Што гэта жанчына, яе духоўным станам было тое, што яна пастаянна трывала пры Божым абліччы. Яна пастаянна малілася і пасціла. А яшчэ ёсць адна цікавая звестка, тое, што яна паходзіла з пакалення Асера. Асер азначае шчасце. Так вось гэтая жанчына у такім цяжкім становішчы яна не загінула, таму што Бог яе падтрымліваў, жыла дзякуючы Божай ласцы. Яна пастаянна малілася, трывала пры Богу, пры Божым абліччы і была шчаслівай, была напоўненая надзеяй. Ведаеце, багасловы нават яе называюць усмешкай, которая з'явілася тады, калі Езус прыбыў у святыню. Як цікава, слухайце. А вось ці ёсць нейкі аповед у Евангеліі пра гэта, ці ўспамінаецца, хтосьці гэта тлумачыў з евангелістаў, ці ўвогуле ёсць такія звесткі? Конечно, ёсць. Каб дакрануцца да такой крыніцы. Ёсць, і я хачу зачытаць гэты фрагмент, ён крыху даўжэйшы, але вельмі важны ў нашых разважаннях, які будзе чытацца падчас літургіі ў свята-ахвяравання Пана. Калі ласка, зачытайце. Слова Святога Евангелия паводле Лукі. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Маісея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Іерусалем, каб прадставіць перад Панам, як напісана ў законе Пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана Пану. Каб прынесці ў ахвяру, як сказано ў законе Пана, пару туркавак або 2 галубкі. Жыў у Іерусалеме чалавек, імя якога Сімеон. Быў гэта чалавек праведны і пабожны, які чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы спачываў на ім. Адкрыў яму Дух Святы, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Месію Пана. І прыйшоў натхнёны Духам у святыню. І калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле звычаю закона, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару паводле слова твайго. Успакоі, бо вочы мае убачылі збаўленне тваё, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народа твайго Ізраіля». Была таксама там Ганна, прарочыца, дачка Фануэля, з роду Асера.
Яна была ў вельмі старым узросце і пражыла з мужам ад дзявоцтва свайго 7 гадоў. Удава 84 гадоў, якая не адыходзіла ад святыні, пастамі і малітвамі служачы Богу удзень і ўначы. Яна таксама прыйшла ў той самы час і славіла Пана і казала пра яго ўсім, хто чакаў вызвалення Ізраіля. Гэта слова Пана. Дзякуем пану Богу. Сапраўды яны сустрэліся, вось стары запавет і новы, і адбылася вось гэта сустрэча, якая так яскрава падкрэслівае нам плоскасць нашага пана, тады яшчэ маленькага немаўлятку, якому было толькі месяц амаль што крыху больш. Але паўстае мне такое пытанне, ці адразу ж вось праз год, праз 2, праз 3 пачалі святкаваць гэты дзень. Як паўстала гэта свята, адкуль яно пайшло? Я ведаю, што тут ёсць такая цікавостка захад і ўсход, так? Бо свята там паўставала крыху з цікавостачкай такой, з моманту, з зорачкай. Адкуль пакрочым? З захаду на запад? З усходу на захад. З усходу, давайце. Ведаеце, сапраўды, тое, што звязана з паўстаннем гэтага свята, шмат у ім невядомага і таямнічага. І калі мы чакаем даведацца нейкую дакладную дату, калі яго ўпершыню пачалі святкаваць, то гэтага мы не ведаем. Але больш-менш, калі даследчыкі задумваюцца над гэтай праблемай, то яны дапускаюць, што гэтае свята магло ўзнікнуць у другой палове 3 стагоддзя альбо першай палове 4 стагоддзя. Тое, што мы, напэўна, ведаем, то, напрыклад, маем пісьмовае сведчанне з 4 стагоддзя. Гэтае сведчанне называецца «Пілігрымка да святых месцаў». Твор напісаны пілігрымам жанчынай, якую звалі Эгерыя. Яна ў 4 стагоддзі наведала Єрусалем і апісвае тую урачыстасць, якая адбывалася ў Єрусалеме, якраз на 40-й дзень пасля Божага нараджэння. Напрыклад, яна апісвае, што гэтае свята святкавалася вельмі урачыста. На ўзроўні Вялікдня. Яна так і піша, што так урачыста, як Вялікдзень. Тое, што падчас гэтага свята чытаўся фрагмент Евангелія, які мы толькі што паслухалі з вамі. Потым служылася Эўхарыстыя. Што цікава, што ўсяму гэтаму, яна зазначае, папярэднічала працэсія. Вось, якая цікавостка. То бок атрымоўваецца, што карані ў гэтага свята вельмі глыбокія. Гэта не новае, не наварожанае. Адно з найбольш старажытных святаў касцёла. Самых старажытных атрымоўваецца, так? І гэта ўсё у нас атрымалася на ўсходзе. А далей паціху крочыла, магчыма, з пілігрымамі, нават не ведаю, як гэта ўявіць, на захад. А што ж на захад? Як распаўсюджвалася, нават калі трошкі затрымацца яшчэ на ўсходзе, на тэрыторыях Візантійскай імперыі, што недзе ў 5 стагоддзі яно атрымала назву і ўжо афіцыйна называлася не проста святам на 40-й дзень, так называлася аб'яўленне Пана, але яно ўжо называлася святам спаткання. Напрыклад, у 6 стагоддзі, якім чынам яно распаўсюдзілася вельмі імкліва па межах усёй Візантійскай імперыі. Даследчыкі кажуць, што зімою 541-542 года у Візантійскай імперыі была вельмі складаная сітуацыя. Яе ахапілі такія няшчасці, як зараза і землятрусы. І усе баяліся, не ведалі, што рабіць. І пэўны пабожны чалавек, молячыся, ён атрымаў такую візію, што гэтыя ўсе няшчасці спыняцца тады, калі свята спаткання Пана, па-сучаснаму ахвяравання Пана, пачне адзначацца ў імперыі урачыста. І вось тады кіраваў імперыяй імператар Цэзар Юстыніан, і ён загадаў адзначыць урачыста гэтае свята. І вось 2 лютага 542 года вельмі урачыста адзначылі гэтае свята. І звесткі, так кажуць, гістарычныя ці легенды, невядома, але заразы і землятрусы спыніліся.
І тады Юстыніан адразу ж увёў у афіцыйны календар гэтае свята, яно імкліва распаўсюдзілася вось менавіта так звыш ад свецкіх уладаў па ўсёй імперыі. А ведаеце, крыху хочацца пажартаваць, сказаць, не было бы шчасця, ды няшчасце памагло. Да? Так яно і было. Так яно і было. І вельмі часта так здараецца, што пан Бог асаблівым чынам дзейнічае тады, калі ў жыцці чалавека ёсць нейкае няшчасце. Вы узгадалі, што святкавалі ўрачыста, што была працэсія са свечкамі, так? То бок гэта як зараз мы ў Буцлаве ходзім вельмі так урачысты прыгожа ўначы? Падобна, можа не ўначы, бо наяўнасць свечак яна не сведчыць аб тым, што трэба ўначы, хаця ўначы яны, канешне, больш відочныя. Але так падобна людзі ішлі ў працэсіі, трымаюць у руках свечкі. Вось, напрыклад, ужо ў 4 стагоддзі, як я зазначыў, у Іерусаліме былі працэсіі. І вось гэта Герыя, яна пра працэсію піша. Але, напрыклад, калі мы паступова перайдзем на заходняе хрысціянства, вось уже на захадзе апынуліся. Так, мы уже апынуліся на захадзе, то у 5 стагоддзі папа Гілярый I, ён увёў гэтае свята ў календар каталіцкага касцёла. Таксама гэта некаторыя такія вельмі далікатныя звесткі. Але што яшчэ зазначаецца, што ў часы пантыфікату папы Сергея I, а ён быў на папскім пасадзе з 687 па 701 год. Вось у часы яго пантыфікату, так кажуць, 2 лютага адбылася працэсія, якая ішла ад форум Роману да базылікі Маці Божай Большай. Базыліка гэта самы вялікі санктуарый на тэрыторыі Рыму. Невыпадкова да гэтага месца ішла, таму што у адрозненне ад усхода, дзе гэтае свята называлася святам спаткання, і падкрэсліўся характар спаткання. Якраз на захадзе падкрэсліваўся марыйны характар гэтага здарэння. І называлася гэта свята ачышчэння Найсвяцейшай Панны Марыі. І што цікава, вось тады, у часы папы Сергея I, 2 лютага адбывалася працэсія, так зазначаюць, са свечкамі, прычым свечкі былі запалены. То бок уже як мае быць адсвяткавалі. Так? Але паўстае такое пытанне, вось нават 2. Першае, ахвяраванне пана, гэта больш свята пана, або гэта ўсё ж такі марыйнае свята? Як нам гэта разгледзець? Я думаю, што гэта трэба разгледзець як медаль, который мае 2 бакі. Што сапраўды першы бок і найважнейшы, згодна з сучаснай тэалогіяй, багаслоўем, дзе падкрэсліваецца хрыстацэнтрызм, што Христос ва ўсім і паўсюль павінен быць у цэнтры, то, гледзячы на гэтую падзею, і гэта яскрава бачна на падставе святога пісання, таго фрагменту, што мы паслухалі, канешне ж, у цэнтры знаходзіцца Езус Христос. І гэта свята панскае. Так сталася і ў касцёле, але аднедаўна. Бо, напрыклад, цікавым фактам з'яўляецца тое, што вось гэты хрыстовы характар свята пачаў падкрэслівацца пасля літургічнай рэформы Другога Ватыканскага сабору. Што фактычна да гэтага свята яно адзначалася і падкрэслівалася ачышчэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, марыйны характар. Але пасля Другога Ватыканскага сабору, калі выдалі новы імшал, то ўжо ў імшале гэтае свята напісалі як свята панскае, свята ахвяравання пана. Хаця, ведаеце, канешне, марыйнага аспекта характара мы не можам адкідаваць. Бо гэта таксама не з'яўляецца дробязю, што касцёл верыў, касцёл маліўся, касцёл сузіраў у кантэксце гэтага святу Марыю на працягу амаль што 1500 год. Ну, то як мама са сваім сынам звязаны, так і Марыя звязана з Езусам. Нельга іх адрываць адзін ад аднога. Так, атрымоўваецца, што, як вы казалі, 2 бакі аднаго медаля.
Вы казалі яшчэ пра працэсію са свечкамі. Вось калі мы з вамі рыхтавалі гэтую праграму, вы мне распавялі цікавую такую рэч, што і зараз можна, аказваецца, зладзіць працэсію, так, што гэта таксама магчыма. І які сэнс мае ось гэтая свечка у гэтае свята запаленая? Тлумачце, калі ласка, і нашым слухачам і гледачам. Запаленая свечка, яна з'яўляецца знакам Езуса Хрыста. Езуса Хрыста, который з'яўляецца нашим святлом, святлом кожнага чалавека. Узгадываючы словы старца Сімеона, падчас ахвяравання Пана, ён калі убачыў Езуса Хрыста, то ён кажа, што гэта святло на асвячэнне паганаў. І святло таксама для Єрусалема, для Ізраіля. Таму, калі мы, вернікі, удзельнічаем у працэсіі і трымаем у руках запаленую свечку, то гэта азначае, што мы, працэсія, ідзём праз жыццё з Езусам Хрыстом, да, і за Езусам Хрыстом, і да Езуса Хрыста. І гэта сэнс нашага жыцця. Таксама чалавек з запаленай свечкай у руках, калі ідзе, ён сімвалізуе і Марыю. Падчас святкавання свята ахвяравання Пана вось ёсць такі момант, што вернікі могуць сабрацца па-за святыняй. Там адбываецца благаслаўленне свечак, іх запаліваюць, і потым працэсійна ўваходзяць у святыню. У гэтым вялікая вымова, што мы, падобна як Юзаф, як Марыя, трымаючы на руках Езуса Хрыста, сімвалам гэта з'яўляецца запаленая свечка, мы, як яны, уваходзім у святыню. То атрымоўваецца ў нас, што гэтая свечка запаленая, гэтае святло, якое ідзе ад гэтай свечкі, гэта той свет, які Езус Хрыстос прыносіць нам у нашае жыццё праз некую цемру штодзённасці. І калі мы запальваем гэту свечку, мы яднаемся з ім у гэты момант. Безумоўна, безумоўна. Чаму я гэта пытаю і падкрэсліваю? Бо часам вось гэтыя грамнічныя свечкі ім надаюць вельмі такі цікавы характар. Кажуць, што это амаль ж такі палачка-выручалачка, так? Вось мы гэтую тэму, калі рыхтаваліся з вамі, так абмеркавалі, і сапраўды гэта цікава. Ці палачка гэта выручалачка? Сама па сабе грамнічная свечка, яна не з'яўляецца палачкай-выручалачкай. І справа, звязаная з грамнічнымі свечкамі, яна даволі складаная. На чым палягае гэтая складанасць? Ёсць шэраг вельмі добрых рэчаў, которые можна выкарыстаць у рэлігійным сэнсе і духоўным, альбо для добра, усё ідзе на добрае, альбо гэта ідзе ў дрэнным напрамку. Калі, напрыклад, падыход да грамнічных свечак ідзе ў дрэнным напрамку. То як магічны інструмент, успрымаецца? Менавіта, калі успрымаем, што сама па сабе грамнічная свечка мае моц, што гэта з яе выходзіць гэтая моц. Я яе асвячу, атрымаю ў касцёле, прынясу, пакладу недзе ў хаце на паліцу, і ўсё, справа зроблена. Цяпер я пад Божай апекай. Не. Такім чынам гэтая палачка-выручалачка не дзейнічае. Тут палачкай-выручалачкай з'яўляецца менавіта малітва. Малітва, которую мы накіроўваем да Езуса Хрыста праз заступніцтва, праз пасрэдніцтва Маці Божай. Гэта самае важнае, гэта самае моцнае, і пра гэта трэба памятаць, і святары пра гэта пастаянна узгадваюць падчас святкавання ахвяравання Пана. Што свечка, яна з'яўляецца толькі знакам, які павінен спадарожнічаць нашай малітве. Дзякуй за такі падрабязны адказ. Але мы з вамі абмеркавалі тое, што гэта вельмі такі цікавы факт. Вось грамнічная свечка амаль што такая культурна-гістарычная такая каштоўнасць для нас, да? Бо гэта такі сімвал нашай народнай пабожнасці, бо шмат прыкмет звязаны з гэтай свечкай, так? Вось мы абмеркавалі тое, што калі ўваходзілі свечкай на столе, малявалі крыж. Калі дзесьці крыж вісіць, то апальвалі гэтай свячой, так?
так, вы узгадалі, што я нельга тушыць было, так? Вось людзі неслі гэты агеньчык, неяк так хаваючы. Я узгадала тое, што моя бабуля павядала, што яны жылі далёка ад касцёла, і, канешне, гэты кіламетры прайсці са свечкай было складана. І каб яе затушыць, нельга было задуць. І пераварачвалі фіцельком уніз, каб яна сама згасла. І неслі ўжо так дзесьці пад адзежай. Шмат такой прыгожай народнай пабожнасці звязана з гэтымі свечамі. І вось вы узгадалі тое, што яе карысталі на маланкі усялякія, да, калі была непагода. І вы так цікава сказалі, людзі заўважылі. Вось распавядзіце, калі ласка, пра вось гэта сузіранне, адкуль пайшло грамніцы. Так подвяду ўжо. Я перакананы, і не толькі я, што многае у нашай рэлігіі яно паходзіць з асабістага духоўнага досведа. Што тое, што адчувае чалавек, тое, як чалавек перажывае рэлігію, у дадзеным выпадку, як перажывае марыйную пабожнасць, гэта вельмі важна, на гэта трэба звяртаць увагу, і гэта вельмі часта з'яўляецца крыніцай, якая насычае нашу веру. Пра марыйную пабожнасць мы ведаем, што гэтае свята спаткання Пана, па-сучаснаму ахвяравання Пана, яно амаль што 1500 год мела вось менавіта такую вымову марыйную. І думаю, што людзі, молячыся да Бога праз найсвяцейшую Панну Марыю, ці звяртаючыся непасрэдна да найсвяцейшай Панны Марыі, яны убачылі, што гэтыя малітвы дзейнічаюць, што яны выслухоўваюцца Панам Богам. Яны таксама убачылі, што дзейнічае гэта малітва тады, калі выкарыстоўваецца гэты знак грамнічнай свечкі. Напрыклад, яны запалівалі гэтую свечку, а навокал на вуліцы была нейкая бура, грымоты, маланкі, вось грымоты, гром. Ад гэтага слова менавіта паходзіць назва грамнічная свечка. Яны маліліся і дасвечвалі апекі Пана Бога праз заступніцтва Маці Божай. Таму і надалі Маці Божай вось гэты тытул не ў паўсюдным касцёле, але ў нашым касцёльным рэгіёне як Маці Божая грамнічная. То гэта наша такое асабістае, славянская, да, беларуская Маці Божая грамнічная і грамніца. Так. Такая народная пабожнасць атрымалася. Наконт свечак, вось можна ли такое пытанне задаць вам, тэхнічны момант, я бы так прамовіла. Колькі трэба гэтых свечак набыць? Як часта іх трэба асвячаць? Што з імі ўвогуле трэба рабіць? Ці дзейнічае гэтая свечка ад аднаго свята до другога? Які срок годнасці ў гэтай свечкі? Простыя такія тэхнічныя пытанні. Ну, няма такіх праўдаў веры, которые б ахоплівалі гэтыя тэхнічныя пытанні і давалі на іх адказ. Я не ўзгадываю нават нейкіх спецыяльных літургічных прадпісанняў, што, напэўна, не забаронена мець больш, чым адну, чым две, а нават 10 грамнічных свечак. Тут, ведаеце, пытанне ў наступным. Дзеля чаго нам гэтыя свечкі патрэбныя? Як мы іх выкарыстоўваем? Бо ёсць некалькі ліній выкарыстання грамнічных свечак. Напрыклад, першая лінія выкарыстання. Калі грамнічная свечка, яна табе спадарожнічае ўсё жыццё. Якім чынам? Падчас хросту ты ўпершыню атрымліваеш свечку. Мы ведаем, што гэта вельмі важны атрыбут падчас удзялення сакраменту хросту. Потым гэтая свечка асвячаецца ў касцёле падчас свята ахвяравання Пана. Потым чалавек ідзе да першай камуніі, часам выкарыстоўваецца падчас шлюбаў. Потым, калі хварэе, на працягу года, напрыклад, падчас святкавання Пасхі, калі ёсць аднаўленне хрысцільных абяцанняў. Потым, калі чалавек хварэе, канае і памірае. І вось так адна свечка можа спадарожнічаць табе ўсё жыццё. І тады зразумела, што ты з гэтай адной свечкай можаш кожны год прыходзіць у касцёл, і яна, так бы мовіць, можа благаслаўляцца. А пра другі падыход гэта такі, што калі ты маеш вось толькі на лацінскай мове гэта называецца адхок, на дадзены выпадак, на дадзеную сітуацыю. Адхок. Так, на дадзеную сітуацыю, на дадзены выпадак. Маеш адну свечку,
потым у наступным годзе прыходзіш, набываеш другую, трэцюю і гэтак далей. Можаш мець колькі заўгодна такіх свечак. Пытанне, а што ты з імі робіш? А навошта яны табе? Вяртаемся да таго, што я казаў, што запаленая грамнічная свечка – гэта знак Езуса Хрыста. Той знак, который павінен быць прысутны падчас тваёй малітвы. Малітва – гэта галоўная. Свечка – атрыбут, который ёй спадарожнічае. Знак, который дапамагае актывізаваць твою малітву, дапамагае звярнуць у сябе ўсяго самога у напрамку да Езуса Хрыста. Ну так, калі ў цябе шмат свечак, то тады пытанне, а чаму яны не згараюць? А можа, ты не молішся? Так шчыра, як трэба. Так шчыра, ці так часта, як трэба. А нагоду да малітвы, да Езуса Хрыста, пра заступніцтва Маці Божай грамнічнай, больш, чым мноства. Вось вы падкрэслілі тое, што ў такія цяжкія часы, ці нават калі людзям проста было страшна, калі гром, калі маланка, калі ліхаценне некае ідзе, да, то бок яны пачыналі маліцца, яны прасілі заступніцтва Маці Божай, і яна яго ім давала. І яны гэта сэнсавалі, заўважылі, адсюль пайшло грамніцы, грамнічная свечка і Маці Божая грамнічная. Так, усё правільна я? Всё правильно. Мы ведаем, што Марыя, такая пякунка над намі ўсімі, што яна хадзіла па палях. Так, вось ёсць вельмі прыгожая легенда, але крыху пазней яе крануўся, што яна ахвяравала сябе за нас. Яна, як гэта правільна так казаць, пыталася нас усіх зашчаціць, так? І давалі ж кончык гэтай свечкі сабаку, бо ён быў вартавы гаспадаркі. Яна там нейкіх жывёл адпухвала, так, ад гаспадаркі. Яна апекавалася усімі там гаспадарчымі справамі. То есть такая вось сапраўды нябесная яшчэ пякунка вось нашай гаспадаркі. Маці Божая грамнічная, яна ж мае такі сэнс. Таксама. Да чаго я веду? Маці Божая грамнічная. Дарэчы, мы ж месцімся ў капліцы Маці Божай грамнічнай, так? У нас ёсць такі абраз, ён зараз пад дэкарацыяй, але, магчыма, потым яго так крыху бліжэй пакажам. На ім ёсць ваўкі. У народзе жартуюць, што гэта капліца Маці Божай з ваўкамі. І так можна назваць. Ёсць дзве версіі легенды. Як я вам уже казала, адна мне падабаецца, другая не. Магу распавесці? Конечно. Па адной версіі гучыць так, што ваўкі напалі на гаспадарку, а Марыя, як апякунка, прыйшла і іх адагнала. І то бок таму яны побач з ёй на выяве. Але, як я жартую, гэта тое самае, як казаць, што Адам добры, дрэва, а Ева дрэнная. Да? То, ну, як так? Яна ж усё-такі апякунка і мама для нас усіх, а не для кагосьці абранага. Таму мне больш падабаецца другая легенда, якая распавядае пра тое, што Марыя менавіта ў лютым месяцы, ён ж вядомы такімі маразамі, да, што яна апякуецца. Называўся воўчы месяц. Да, што яна намі апякуецца, і яе шмат сустракалі ў палях, калі яна адна са свечкай абыходзіла пасевы, каб яны не замерзлі, абыходзіла дрэвы, каб мароз іх не прастрэскаў, так? Увогуле жывёлы апекавалася. І вось аднойчы, калі яна так шла, на сустрэчу ёй бег ці то адзін воўк, ці то зграя, і яны нават там не змаглі паразмаўляць, адразу ж ёй пад плач, пад яе ахову. Яна іх прытуліла і нават не паспела з імі загаварыць. Насустрач ёй бягуць людзі. Там вілы, сяляне, да, у іх там тапары, вілы, і ўсе яны там, дзе тыя воўкі, ці бачыла ты? То бок яны былі такія эмацыйныя, што нават не пабачылі ёй Маці Божай. І пачалі пытацца, дзе ж воўк ці ваўкі? На што яна ім адказала: не ведаю, я не бачыла ні аднаго воўка. І яны перапыталі: ну як жа бег, вось дзе? Яна кажа: я ў кожным з вас зараз бачу ваўка. Вось такая легенда. Таму мы маем вось такі цікавы абраз, так? Марыя са свячой уначы і побач з ёй ваўкі. Мне паўстае такое пытанне. Вось ведаеце, зараз мы не клапоцімся аб пасевах.
Ну, шчыра кажучы, давайте вось так, як ёсць. Мы хлеб набываем у краме. І нам усё роўна, ці люты гэты месяц люты, ці не люты гэты месяц люты. Нам неяк, ну, усяляк. Мы хлеб набываем, я не ведаю, як тыя пасевы там растуць увогуле. Ад ваўкоў таксама нам бараніцца ўжо не трэба, бо чалавецтва дайшло да той такой ступені пэўнай, калі ўжо дзікія зверы самі нас баяцца. Ну, так. Ну, так. Які сэнс мае зараз гэтая свяча? Ці актуальна гэтае свята? У чым вартасць яго? Свята яно вельмі актуальнае. І ведаеце, вось можна застасаваць, так бы мовіць, алегарычную інтэрпрэтацыю тых сітуацый, калі свечка грамнічная, Маці Божая грамнічная, непрыгожа кажучы, выкарыстоўваліся раней. Ну, напрыклад, калі мы кажам, што нам усё роўна, ці палеткі замерзнуць, ці не. Ёсць тыя, которые клапоцяцца, і палеткі яны паспяхова перажываюць, паспяхова узрастаюць. Але ведаеце, такімі палеткамі, такім полем, дзе павінны вырасці добрыя плёны, з'яўляецца нашае жыццё, дзе павінен быць плён шчасця, плён любові, плён радасці. А вось гэтыя палеткі, яны могуць замерзнуць. І шмат сітуацый здараецца неаднойчы ў нашым сямейным жыцці, у коле найбліжэйшых, калі гэтыя палеткі мёрзнуць. І гэта тая нагода, каб маліцца пра заступніцтва Маці Божай грамнічнай. Ці, напрыклад, буры. Канешне, цяпер грымоты, маланкі не так, як раней дзейнічаюць, але не так, як раней дзейнічаюць знішчальна. Але у нашых сем'ях, ці шырэй, у тых колах людзей, которые маюць узаемадачыненні, такія буры, грымоты, канфлікты, ненавісць яны могуць быць. І тут Маці Божая грамнічная, яна вельмі дапаможная. Я, напрыклад, не кажу ўжо пра такія сітуацыі, як хваробы, няшчасці. Гэта вось тыя таксама ваўкі, якія нападаюць на нас звонку. І тут Маці Божая грамнічная вельмі дапаможная. Ці, напрыклад, як людзі канаюць, людзі паміраюць. Вот ёсць такая вельмі прыгожая традыцыя, пра якую нельга забыцца ў маім перакананні, і трэба яе практыкаваць і падтрымліваць, як грамнічную свечку ў такую хвіліну адыходу са свету давалі, так бы мовіць, у рукі чалавеку паміраючаму. Я, напрыклад, на практыцы свайго жыцця убачыў і рабіў гэта сам. Так, калі адыходзіла мая бабуля, бо быў такі момант у жыцці, калі бабуля не магла жыць ужо самастойна, і яна жыла у нас, у нашай сям'і. І вось калі надышоў момант яе адыходу, яна фактычна як старец Сімеон казала: а цяпер дазволь адысці мне, валадару, праўда? І яна таксама, яна адчула час свайго адыходу. А я сидзеў у хаце, рабіў урокі, нікога не было. І яна мяне раптам паклікала і кажа: Саша, хадзі сюды, я паміраю. Збяры ўсіх блізкіх і вазьмі грамнічную свечку і прынясі мне. І я сур'ёзна гэтага не ўспрыняў, бо я яшчэ быў малады і не разумеў, што смерць можа прыйсці вось так знянацку і забраць чалавека. Але гэта ўсё зрабіў. Пазваў бацькоў, паклікаў брата, яшчэ шырэйшае кола нашай сям'і, даў ёй грамнічную свечку і яе запаліў. Яна ўзяла ў рукі і з гэтай свечкай, запаленай, з малітвай на вуснах «Ойчэ наш», адышла да Пана. І гэта вельмі добрая традыцыя, пра якую мы яшчэ тады не ведалі. Бачылі толькі сам факт, як гэта робіцца. Але сэнс у гэтым вялікі. Калі мы даем свечку грамнічную і молімся да Езуса Хрыста пра заступніцтва Маці Божай, то маем перакананне, што пераход гэтага чалавека будзе Божым. Ён будзе па-сапраўднаму сустрэчай вось гэтых евангельскіх мудрых паннаў, якія ідуць з запаленымі лямпамі на спатканне са збаўцам, са сваім жаніхом Езусам Хрыстом. Са святлом пра святло да святла. Да святла.
Альбо, напрыклад, грамнічныя свечкі вельмі выкарыстоўваюцца шырока, можна іх выкарыстаць. І калі не будзе вялікай колькасці іх падчас пахавання, альбо ўспаміну нашых памерлых, калі пры труне, калі адбываецца пахаванне ў хаце, свечка павінна і можа гарыць і некалькі свечак увесь час. Але і потым, калі мы адведваем могілкі, то ў знак таго, каб у вечнасці Маці Божая, Сын Божы заапекаваліся нашымі блізкімі, мы на знак гэта запальваем грамнічную свечку і молімся. Дзякуй. Сапраўды мяне так узрушыла. Айцец Александр, вось мы паразмаўлялі пра абраз, у вас прыгожа таксама стула з Маці Божай грамнічнай, з ваўкамі таксама. З нашай капліцы, наш бренд. Вось, вернемся да жыцця капліцы, калі можна. Давайте. Што асаблівага у літургіі часам адбываецца 2 лютага, нават не часам. Чаму яшчэ прысвечаны гэты дзень? Чым увогуле будзе жыць сацыяльны цэнтр? Ну, калі казаць пра бліжэйшую перспектыву, то ў гэтым годзе 2 лютага прыпадае якраз на нядзелю. І гэта шчаслівая дата для нас, таму што у нас гэта свята тытулу капліцы, інакш кажучы, адпуст. Дарэчы, на гэты адпуст мы вельмі сардэчна запрашаем усіх вернікаў, каб прыйшлі да нас, каб памаліліся. Якраз перад выявай таксама Маці Божай грамнічнай ці Маці Божай з ваўкамі. Святая імша адбудзецца ў нядзелю о 12 гадзіне па адрасе вуліцы Серафімовіча, 19. Яшчэ раз сардэчна запрашаю. Таксама у гэтую ж нядзелю мы ў цэнтры будзем адзначаць свята бабулі і дзядуль. Цудоўнае свята і вельмі на месцы, так бы мовіць. Таму што, чытаючы Евангелие на ахвяраванне Пана, мы бачым яскравыя, цудоўныя прыклады і ўзоры для нашых бабуль і дзядуль, якімі яны павінны быць, як павінны перажываць старасць у постаці старца Сімеона і прарочыцы Ганны. Будзе адмысловае святкаванне. Але 2 лютага у паўсюдным касцёле не толькі ў гэтым годзе, але шырэй, гэта устанавіў папа Ян Павел II, адзначаецца дзень кансакраванага жыцця, ці інакш кажучы, дзень манаскага жыцця, дзень тых людзей, которые у манастве і мужчын, і жанчын прысвяцілі сваё жыццё служэнню Богу. Ахвяравалі. У дзень ахвяравання Пана мы будзем маліцца яшчэ і за тых, якія ахвяравалі сваё жыццё дзеля Бога. То Бог за вас. Таксама, бо я з'яўляюся кансакраванай асобай і прыналежу, як вы сказалі, да ордэна айцоў Марыянаў. Гэта таксама такая адметная рыса гэтага свята, бо кожны год мы молімся за людзей, якія сталі. Адразу вам усім шчыра дзякую. І вам асабіста, і нашым гледачам і слухачам. Айцец Александр, я таксама хачу падзякаваць вам за тое, што далі згоду, за тое, што так грунтоўна рыхтаваліся і чытанне падрыхтавалі. Вялікі вам дзякуй. Таксама хацім падзякаваць сёстрам уршулянкам, якія апякуюцца сацыяльным хрысціянскім цэнтрам, таксама за тое, што яны прытулілі Радыё Марыя у сваёй цудоўнай капліцы ахвяравання Пана. І мы тут зрабілі гэтую праграму на хвалу Пану і для карысці нашых слухачоў ды гледачоў. Вось. З вами быў айцец марыянін Александр Шамрыцкі і я, Анастасія Аўдзевіч. З Богам! З Богом! Адкуль пайшло свята?